Хлопцы, дзяўчаты, а ў нас сёння свята, стрэчанне. Я ведаю, што гэта грабніцы. Бабка моя шмат цікавага расказвала. Дык хіба вы не ведаеце, даражэнькія, што грамніцы інакш гэта і стрэчанне, і грамнічнік, і ўстрэчанне. У кожнай мясцовасці па-рознаму. Вось стрэчанне гэта понятна, а чаму грамніцы, хто раскажа? Але ж я ведаю, а назва свята бярэ свой пачатак ад аднаго з галоўных язычніцкіх бостваў Грамніка ці Перуна, бога вясны, веснавых навальніц, цёплых веснавых дажджоў, якія дабратворна спрыялі расліннаму царству. І цяпер старыя людзі кажуць: во, як гром грымне, да кажуць, во, пярун жахнуў. А пярун багатыр вельмі дужы. Пускае ён стрэлу сваю і глядзіць, дзе якое беззаконне ў людзей робіцца. Таму і прымаўка ёсць такая, як гром сярод яснага неба. А была ў Перуна жонка, якую звалі Грамніца. Гэта была прыгожая, добрая жанчына. За галавой прыгожым спелымі калоссямі, з пладамі ў руках. Яе просілі дождж у патрэбны час. Ой, Кося, я яшчэ ведаю, што народ верыў. Калі пярун з грабаўніцай лягалі на зіму спаць, то менавіта грамніца прасыналася сярод зімы, углядалася на землю, ці не ў той бок зімы і марозу. А народ чакаў, што грамніца прачнулася, і звязалі з гэтым шмат прыкмет. Калі на стрэчанне пень на страхой нап'ецца, то на Юр'еў травы наесца. Капеш на стрэчанне будзе добры ўраджай пшаніцы. На стрэчанне сняжок, вясной дажджок. Да грамніц не хавай рукавіц. А як прайшлі грамніцы, так і не патрэбны рукавіцы. А калі на стрэчанне снег перамятае цераз дарогу, то будзе позняя восень. Святое стрэчанне свечы сукае, лета сустракае. Да нашых дзён захавалася павер'е. Год будзе галодны, калі першы гром падзе на голы лес. А я вось што запрыкмеціла з бабуляй, і сапраўды такое здараецца. Слухайце. Пастане надвор'е ў гэты дзень меркавалі пра надыходзячую вясну і лета. Якое надвор'е, такая вясна будзе. А калі на грамніцы вялікі мароз, то снег паляжыць нядоўга, а лета будзе лагоднае і сухое. Мяцеліца вясна доўгая, цёплая вясна ранняя, а лета непагоднае і неўраджайнае. На грамніцы адліга з ураджаю будзе фіга. Але чаго мы стаім тут да спрачаемся? Давайте лепей вось у грамніцы папросім Перунову іскрыцу. Давай. Дзяўчаткі, хадзіце сюды. Багіня грамніца, дай нам Перунову іскрыцу. А ў нас сёння грамніцы, зімы і палавіцы. Хай лету ў акенца пастукае, громам ясным у небе пагрукае. Свячу грамнічную запальвае, злых духаў адважвае. А мы стрэчанне шануем, разам збіраемся і святкуем. А ў нас сёння стрэчанне, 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 зіма з летам стрэлася, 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 лета зіму піхнула, піхнула, і ножачку звіхнула, звіхнула. Зіма пайшла, плачучы, плачучы, лета пайшло, скачучы, скачучы. Дзяўчынкі, а зараз у карагод, калі ласка. Каля млына каліна, каля млына каліна, там павочка хадзіла, там павочка хадзіла, стада дзевак вадзіла, стада дзевак вадзіла, усе дзеўкі танцуюць, усе дзеўкі танцуюць, а адное не мае, адное не мае. Яе маці змувае, яе маці змувае, а і змувши рашеше, а і змувши рашеше, расчесавши запляце, расчесавши запляце, а запляце. прывядзе, да ў таночак прывядзе. Хлопцы, дзяўчаты, дзядуля мой з царквы вяртаецца. Відаць, свечкі асвечаныя нясе. А божух наш наша грамаўніца, ад холаду ды стужы заступніца. Выкажы згоду вялікую, запалі свечку грамнічную. Доставайте, дети, свои грамничные свечки. Доставайте-ка, детки, грамничные свечки. Запали. А у нас сегодня встреча, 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 не. Зима с летом стрелася, стрелася, стрелася. Лето зиму пихнула, пихнула, и ножечку звихнула, звихнула. Зима пошла, плачучи, плачучи, лето пошло, скачучи, скачучи. Детки, а вы зараз загадайте себе добрые пожадания, что хочете, каб у тым годзе збылося. Дзядуля, чаму ты так робіш? О, унучка, з доўгага часу лічылася, што это забараняе ад хворай галавы, ад удары маланку, грамнічную свечку нікому не паказваюць, нават родзічам яе хаваюць ад чужых вачэй. Свечкамі гадаюць на пагоду. Калі яна трашчыць падчас гарэння, летам чакайце грому. Трэба ж і гаспадарчыя будынкі асвяціць. Защищае ад нячыстай сілы. Свечку запальвалі ў самыя важныя моманты жыцця. А яшчэ Пачыналі чула, работы, і жніво, і касьбу, і маладзьбу. Дед, а я еще чула, что приходят с церквы, да и начинаючи с порога по солнцу, освещают кожный уголок хаты. Так, моя дороженька. Да. По солнцу, а у дверах крыжик рисуют, не змываючи его до наступного свята грамнічного. А я ведаю, што калі пачыналася на бальніцу, грамнічная свечка запальвалася, каб дым пашоў, а потым у комін, каб пагарэла і каб дым пашоў цераз комін. Гэта засцеражэ хату ад пажару. Грамнічную свечку запальвалі на пачатку каляд і на вадахрышча, калі абыходзілі ўсе пабудаванні на сядзібе, а яшчэ яе запальвалі пры разгавенні на Вялікдзень. А яшчэ я ведаю, што на грамніцы ажываюць усе крыніцы. Таму трэба напіцца вады з крыніцы на грамніцы. Павел, бачу, там святая крыніца. Иди у кружку набери воды, да напои дзяўчат і хлопцов. А ў наш час той, хто мае свае грамнічныя свечы, іх возіць з сабой у машынах. У гэты час у крыніцы святая вода. Дзяўчаты, по глоточку водички. А зараз давайте свечки затушим об снег. Ось так. О, каб сила земли пройшла сквозь свечу. Ну, а зараз давайте-ка выберем теплое летейко да холодную зимочку. О, вот наша будет летейка. А вот давай зимочку выберем. О. День добрый, теплая летечка. День добрый, холодная зимочка. Чому тебе летейка узвеличивают, меня и зимочку проклинают? Вот и зимочка холодная, луги болоты поморозила. А я летейка да веселая. Луги горы измочила, луги горы узвеселила. Доброго здоровья тебе, летенька, с киеньками! И доброго здоровья тебе, зимочка, с костыльками! Зима с летом сустракается, про здоровье пытается. Ой, чалом, чалом, на теплое летейка, ой, здорова была, да холодная зимочка, что тебе, летейка, узвеличают, мяне зимочку проклинают. Бо ты, зимочка холодная, луги болоты поморозила. Вяселіцу патанчым. Ой, добра, сагрэліся, дзеці, сагрэліся добра. Мяцеліцы не будзе, будзе цёпленька зараз. А вон Ну, а калі патанчылі, дык падыходзьце. Частуйцеся, калі ласка. А я ведаю, што на стрэчань трэба карміць курэй овсом. Вясной будзе з яйцом. Ой, яшчэ грабніцы хлеба палавіце, а зімы трэцяя частка. Даўным-даўно, у час захопніцкіх войнаў, людзі ратаваліся ў лесе, які называлі Каўпак. Гэта было вельмі высокае месца, якое са ўсіх старон было абкружано непраходнымі балотамі. Сонца так і прыпякала. Людзі паміралі ад смагі. І адна маці, бачыўшы, што яе дзіця памірае, стала прасіць Бога, каб ён паслаў ёй дождж на зямлю. Але неба яе не пачула. Сонца прыпякала яшчэ мацней. І тады жанчына начала плакаць, і з-пад зямлі стаў прабівацца струменьчык вады. Доўгі час людзі не маглі паняць, як на такой вышыні змагла прабіцца маленькая крынічка. З таго часу гэтае месца лічыцца свяшчэнным, а вада цалебнай. Колісь тут за гарой была вёска, і ў вёсцы жылі людзі. І жыла была дзяўчына-сіраціна. І вось яна прыходзіла сюды і пела песню. Яна так спявала, што птушкі замаўкалі. І вось неяк прыязджаў з маёнтка пан. Учуў гэту дзівосную песню, заслухаўся. Але ж калі ён яе ўбачыў, то сэрца яго замерла ад кахання. І рашыў ён на ёй жаніцца. Але ж дзяўчына не хацела ісці замуж, не падабаўся ён. Ну, яна не згадзілася. Прыйшлі слугі пана, забралі яе і павезлі ў маёнтак. Прабыла яна там доўгі час, а потым уцякла. Уцякла на гэта месца. Стала прасіць у Бога і казаць: Божа, што мне рабіць? Ці ісці без кахання замуж, ці ў землю пайсці? Плакала яна, плакала. І вось назаўтра раніцай прыйшлі людзі сюды на гару і ўбачылі. Тут б'е крыніца, такая чыстая, як дзявочыя слёзы. Ой, Василю, Василю, боровое зелье, я еще замуж не пойду, не справляй веселье. Прикатили ко мне сваты на сивой кобыле, завернулись назад, женились. Табе, дзяўчынка, вусны саладзенькія. Пакрапіла маці мёдам для цябе, міленькі. Ох ты, міла чарнаброва, чаму бровы пачарнела? Я чарніла купарасам, каб любілі хлопцы часам. Мне не трэба пуд фасолі, мне одну фасолінку. Мне не трэба девок много, мне одну веселую. Зима летом сустракается, про здоровье пытается. Ой, чалом, чалом, да теплое летика, ой, здорова была, да холодная зимочка, что тебе летика величают, мяне зимочку проклинают. Вот и зимочка холодная, луги болоты поморозила. А я летейка да веселая, луги горы измочила, луги горы узвеселила. Вось і скончылася наша свята. Дзякуй Богу, даждалі яго, і дай Бог і на другі год тоже, каб мы дачакаліся стрэчання, і каб лета было цёплае, і ўраджай быў добры, і каб усё у вас споўнілася, што вы сёння пажадалі сабе. А на горе мельница, мельница, а на горе мельница, мельница. Ой, вер, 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 верцем, перцем, лупцем, дупцем, мельница. Ой, вер, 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 верцем, перцем, лупцем, дупцем, мельница. А у мельника веточки, веточки, а у мельника веточки.